детские каски и паданьи. Дар скарбника. Давным-давно, а може и не так давно, за горами, за лясами, а може недзе недалёка, Франчик ды Летик дапамагалі бацьку гарняку ў цяжкай працы ў шахте. Штодзённа да ўсходу сонца яны выходзілі разам, каб здабываць вугаль. Франціку не падабалася штодзень рана ўставаць ды цяжка працаваць. Франчик, не спі. Бо ліхтарык у цябе украдуць. Я не сплю. Франтик, худшей, Штейгер чакая. Тата, посади меня на плечи. Я тебе на плечи, а ты на себе кирку, добра? Ой, татка. Франтик, ты уже стомился? Еще не, але я хотел поспать про запас, бо не узабаве стомлюся. Франтик, ты хочешь сгубиться? Я хотел, але вы мне не дали. А где Франтик? Як же я стомился? Чим? Мне снилось, что я так тяжко працевал, что навод заснул. Тады теперь тебе приснится, что коли тебе Штейгер прокатил, ты прочнулся. Дык что, спадар Штейгер, зробим перапынак? Нарэшце! Эх, Франтик, нягоднік, калі ты так будзеш пляваць на працу, выклічаш скарбніка і пабачыш, як ён тебе навучыць працу шанаваць. Ой, там скарбнік бадай спіць на скарбах. Навошта я яму мяне вучыць? Ты, сынок, над скарбнікам не насміхайся. Гэты магутны дух шахты з'яўляецца па першым свісце, а знікае, калі хоча. Ён же живе вельми глубоко. Тут вугаль як золото. Значить, и скарбник недзе близко. Час вертаться до працы. А где Франтик? А где Франтик? Знову згубился? Зараз я его знайду. Одны клопоты с гэтым хлопцем, а бібок? Хто мяне клікаў і навошта мяне выклікаў? Хто свістаў? Я нічога не ведаю. Я якраз звяртаюся да працы. Ты такі працавіты, сынок. Там працуе мой тата, яго спытайце. Ты свістаў? Ну што ты, я спаў.
От скарбника не так легко утячи, особливо, коли у меня для вас справа. Коли мы не так спешались на працу, а какая у вас справа? Я покличу Штейгера. Не утекайте. Я хотел тебе узнагородить, Франтик. А тебе, летчик, нема чего бояться. Меня узнагородить, а за что? Что правда, то правда. Як свет светом стоит, скарбник залянуто до гультайства карау, а за працу скарбами узнагороджвал. Але гэтым разам я зраблю выняток. Раз у 100 гадоў революцию рабіць карысна. Значит, правду про вас кажуць, что вы незлічоныя багаці под замком трымаеце? Не под замком, яны просто так ляжаць. Где? А там, за поворотом. Боже, хна, колькі там багацяў? 100 тысяч гульденов! Колькі б не было, ніколі не скончацца. Як гэта ніколі? Вось бы мне столькі золата. Яно твоё. Чаму? За што? Не важно, скарбник дае, дык трэба браць. Пачакай, гэта не зусім звычайны дар. Калі ты яго хаця пальцам зварухнеш, ён знікне. Як я саміўся. Запомні добра гэтае пачуццё, бо больш ніколі ў жыцці ты яго не адчуеш. Я на гэта спадзяюся. Ад сённяшняга дня, Франтик, ты асуджаны на гультайства дыляноту. Ой, ну і добра, мне не прывыкаць. Але і табе, працавіты хлопча, нешта перападзе. Калі ты дагледзіш за гультайствам Франтика, ты зможаш рабіць тое, што любіш больш за ўсё. Працаваць? Дапамагаць людзям. Я ўжо не раз чуў, што гранякі пра цябе казалі. Слушна, не перапрацуйся. Я цябе дапільную. Сынок, хто прыдумаў насіць ліхтар у меху? Ты дзірку прапаліш. Тата, гэта не ліхтарык, гэта... Ты сам разумееш. Хацьба гэта таксама праца. Анікс, няхай сабе сёння выспяцца. А дакуды ты, тата? Куды ты, татачка, ідзеш? Сынок, не золото самое важное в жизни. Я гэта, тата, ты будешь працаваць у копальні, а тут скарпа будзе марнавацца. Лепша пачні. Для адпачынку існуе ноч, а ў дзень чалавек павінны быць нечым заняты. Значит, гэта не сон? Я зрабіў пакупкі нібы на вяселле, а золото мяху не стала меней. Куды ты сабраўся? А што? Ты забыў, што казаў скарбнік? Так, ты маеш рацыю, я павінен гультайнічаць. Прынясі мне сюды гаршчок. Ты не перабольшваеш? Можа, і не перабольшваеш? Ты памятай, табе нават пальцам нельга варушыць. А в носі пакалупацца можна? Я думаю, гэта не праца. Па-розному бывае. Ты толькі ляжы, пачывай і глядзі мне, нават мухі не лаві, бо гэта нам можа дорага абысціся. А што мне можна рабіць? Нічога. Я занесу вядро да вашага дому. Ой...
Синку, синок, чому ти такий маркотний? Може, захворив? Ні, таточка. Кольки присмакав? Почастуйся. О! Тата! Як там у шахті? Добре, син. Добре. Завтра пойду з тобою. Франчик, что с тобою? Ничего, мне сумно. Может, поспишь? Ну, придумай что-нибудь, а я иду на працу. Лютика, давай поменяемся. Ты за меня покультаничай, а я попрацую. Ну, нет. Думаю, так нельзя. Але этот помру от суму. Льотик, допоможи мне. Нікого нема в хаті. Я не дам ради сама дров насекчи. Що ти робиш? Не видишь? А ты не бачишь? И что теперь? И что теперь? Как то что? Бегу-то что, завтра на зулку я иду в шахту. Добрый день, спадару Штейгер. Гляньте, як Франтик працює. А може, гэта не ён, бо яго не пазнаць. Добра робота. Выдатная праца, Франтик. Подойди до мяне, Франтик. Я бачу, ты добра выкарыстаў мой дар. А табе, Лецік, за тое, што ты так спрытна пільнаваў Франціка, я дам нешта на дробныя выдаткі. Дзякую вам, скарбнік. Калі ты будзеш гэтым гульданам разумна распараджацца, ён заўсёды будзе тваім. Вы гэта бачылі? І што цяпер, братік? Идем спать, а раніцу на працу.